Падзеі першай сусветнай вайны ажылі пад Брэстам. На тэрыторыі сядзібы Нямцэвіча ў вёсцы Скокі прайшла ваенна-гістарычная рэканструкцыя, прысвечаная 98-й гадавіне заключэння Брэсцкага перамір'я. З месца падзеі Мірослава Манькоўская. Перед початком имитованных военных деяний у неподалеку от ухода у музея во урочистой обстановке открыли памятную дошку, якая нагадывает про то, что 15 снежня 1917 тут было подписано Брэсцкае перамир'е. И оно вывело Первую сусветную войну на финишную прямую и стало первым этапом на шляху до мирного життя. Первая мировая война незаслуженно забыта. Героев было немало, и наши прапрабабушки, прапрадедушки принимали участие в этой войне. Беларусь на долгие годы было разрезано фронтом Первой мировой войны. И, к сожалению, мы не помним тех событий, которые были. Удел у реконструкции взяли больше за сотню белорусов, русских и украинцев. Попередничала гэтаму кропотливая подрыхтовка. И вось выник подеи амаль 100-годовой даўніны паустали у гістарычнай докладности. Нават вага формы отповядая. Немецкая армия носили самое большое количество амуниции по весу и по количеству до 35 килограмм. И мы стараемся на себе как бы вот все это показать. Великая увага узброению, якое выкарыстовывали продки у 1914-м. Миновито тады у першиню была вынайдена химичная зброя. Ну, симитируем немножко химию, вот, немножко постреляем с пулеметов, вот, которые получили развитие как раз-таки в Первую мировую войну. Первая мировая война без пулеметов – это, ну, я бы так сказал, наверное, она не стала бы такой кровопролитной войной. Тут идзе реконструкция падзей Першай сусветнай войны, а менавіта яе апошніх дзён. Усё гэта робіцца для того, каб узгадаць тыя жорсткія крывавыя моманты нашай гісторыі. Знаходзячыся на маім месцы, чалавек павінен адчуць гэтую атмасферу. А выбухі, якія гучаць тут кожную секунду, дапамагаюць перанесціся ў наша агульнае мінулае. На чацвёртай па ліку рэканструкцыі ўпершыню была прадстаўлена германская кавалерыя. Усе баявыя дзеянні каментаваў гісторык, дапамагаючы зразумець тактыку і падводзячы вынікі страт з абодвух бакоў. Удзельнікі адцягвалі з поля бою сваіх параненых салдат, тут жа аказвалі ім першую медыцынскую дапамогу і самааддана кідаліся пад кулі ворага. Хацелася б сказаць, што ў выніку перамагло сяброўства. Вось толькі з падручнікаў гісторыі не вырваць старонкі з падрабязным апісаннем падзей крывавай вайны і не вярнуць тысячу людзей, якія ў ёй загінулі. Мирослава Маньковская, Тыграна Капян, областные новины, Брэсцкий район.